Сябры, а вы ніколі не думалі, што Беларусь гэта адзіная краіна ў рэгіёне, якая захавала скандынаўскі корань у сваёй назве? Русь. Калі не лічыць, канешне, плагіят нашых усходніх суседзяў, але Расія, гэта па сутнасці крадзеная пераробка, праўда? А Украіна, у сваю чаргу, гэта адзіны край, які захаваў спадчыну вікінгаў у дзяржаўным гербе, той самы трызуб. А з вамі Катерина Водоносова ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». 99 серыяў таму, бачце, у нас свой календар, свой адлік часу. Мы пачыналі гэты праект з серыі пра вікінгаў у Полацку і ў Кіеве. А зараз, у нашым 100-м выпуску, нібыта па спіралі, мы вяртаемся да гэтай тэмы. І я нагадаю, што тут я выказваю свае думкі, якія б яны не былі, а вы пасля напішыце ў каментарах свае. Добра? Калі вам гэта бяспечна, канешне. Дзякуй. З чаго ўсё пачалося? Нейкі Тіельвар знайшоў выспу Готланд. Выспа была зачараваная, таму днём апускалася на дно мора, а ноччу ўсплывала. І ён там навёў парадак, расчараваў, прынёс агонь, знайшоў сабе жонку, белую зорку. І іх дзеткі так размножыліся, што Готланд не мог іх пракарміць. І тыя пайшлі шукаць здолі па берагах Балтыкі і знайшлі дзвіну, Дуна, і пайшлі па ёй праз край русаў, Рызаланд, пакуль не трапілі ў Грэкланд і Канстанцінополь. Так апісвае першы кантакт скандынаваў з падзвіннем сага пра гутаў, Гута-сага, хроніка Готланда, напісаная ў 1220-х, то бок яшчэ да Міндоўга. А я нагадаю, што для літоўцаў беларусы дасюль гуды, а наш край гудзі адпаведна. У гэтай сазе казачна перадаюцца падзеі сярэдзіны першага тысячагоддзя, эксодус готаў на поўдзень. Чаму гэта важна? Бо пазней вікінгі прайшлі па тым самым шляху і не проста праляцелі туды-сюды, а засталіся, апанаваўшы сам гэты шлях і рэкі як магістралі. Так і атрымалася іхная імперыя ад мора да мора, ад рускамора да варажскага, то бок ад Чорнага да Балтыкі. Калі занурыцца ў сагі, то там цэлы сільмарльён Толкіна, хто куды пайшоў, каго забіў. І ў гэтым варыве мы ўвесь час знаходзім сляды кантактаў з нашым рэгіёнам. Напрыклад, вядомы Рагнар Лодброк, які асаджаў Парыж у 845 годзе. Ён яшчэ на пачатку сваёй кар'еры ваяваў на Дзвіне. Ударылі мячы. Я памятаю той дзень славы, год 20 мне было, калі сталь маёй дружыны, мігаючы маланкай, пачала бой крывавы, і 8 ярлаў там ляглі ля вусця Дзвіны. Падобных згадак нямала, ажно да Рангвальда і ягонай дачкі Рагнхільд, больш вядомых як Рагвалот і Рагнеда. Мы не будзем забывацца, што ўсе гэтыя Уладзіміры, Ігары, Вольгі, гэта Вальдэмары, Інгвары і Хельгі ў аўтэнтычным гучанні. А вось Валодзімі і Ігарамі яны сталі ў прачытанні славянамоўнага летапісца значна пазней. Тым не менш, з сагамі пытанняў застаецца больш, чым адказаў, як увесь час паўтарае гісторык Олег Латышонак. І мы надалей чакаем нармальнае даследаванне, а хутчэй расследаванне гэтага дэтэктыву. Бо скандынаўскія імёны, напрыклад, паўтараюцца. Рагнары, Рангвальды качуюць сагі ў сагу, а самі ж сагі маглі быць запісаныя пазней за жыццё іхных герояў, бо доўгі час жылі як вусная творчасць, іх ведалі на памяць, як грэкі ведалі Іліяду, Адзісею Гамера. Дык пра што ж тады мы ўвогуле можам казаць упэўнена? А вось пра што. Мэтай вікінгаў з Нарвегіі і Даніі быў захад. Так, яны заснавалі свае каралеўствы ў Англіі, у Нармандыі, на Сіцыліі, гэтак далей. А вось шведскія вікінгі прасоўваліся на ўсход. Здаецца, што там узяць? З фінаў, балтаў, славянаў, футры, мёд, воск. Дарэчы, воск — гэта не абы што, гэта паліва для мільёнаў свечак, якія асвятлялі Еўропу. Лічы, энергетычная галіна, святло. Але галоўнае не воск, не футра. Галоўнае — гэта сам рачны шлях, каб па ім з варагаў трапіць у грэкі, у Візантыю ды арабскі свет. Так паўстала гандлёвая карпарацыя Русь, або варагі, Варангр, якая кантралявала камунікацыю па рэках між марамі. Што вікінгі везлі на поўдзень? Мячы, коняў, медзь,
футры, свінец, ну і, канешне, рабоў. Гнёздава каля Смаленска – гэта, напэўна, адзін з хабаў работаргоўцаў. Там больш за 5000 пахаванняў, бо тавар, рабы, ён жа псуецца. І, вядома ж, там пераходы, надвор'е такое сабе. Дарэчы, нараўне з назвай Гардарыка для земляў за морам вікінгі ўжывалі назоў «халодныя землі» ці «халодная Швецыя». А вось на поўдні на вікінгаў чакала срэбра. Гісторыкі неяк палічылі, што толькі цягам 10 стагоддзя на поўнач яны вывезлі 125 мільёнаў дырхемаў. Гэта амаль 5 тонн срэбра штогод. Цікава, што золата высока каціравалася ў скандынаваў раней, у вендальскі перыяд, а 9-10 стагоддзі – гэта час срэбра. Дамо слова арабскім крыніцам. Русы жывуць далёка на поўначы, не ведаюць сельскай гаспадаркі, гандлююць футрамі собаляў і вавёрак, а таксама рабамі, якіх здабываюць нападаючы з караблёў на славян, каб пасля прадаць у Булгары ды Ітылі. Мячы ў іх франкскай работы і носяць яны іх увесь час каля сябе. Ну вось, паўстала цікавая такая сістэма. Рэкі – гэта магістралі, а ўздоўж іх, як запраўкі, крэпасці вікінгаў. Такія сабе выспачкі ў балта-фіна-славянскім моры. Полацак, Віцебск, Смаленск, Ворша, Магілёў, Быхаў, Рэчыца, Сураж, Ваўкавыск і гэтак далей. Яны пачыналіся акурат як такія фарпосты. То бок, жыццё там магло быць і раней. Напрыклад, з гліняным ляпным посудам. Ну, то бок, даволі сціпла. А вось росквіт – гэта часы варагаў. Цікава таксама, што заходзіць глыбока ў лясы і балоты вікінгам асаблівага сэнсу не было. Навошта? Можна вызначыць пагост, месца збору падаткаў, нейкія пляцоўкі для гандлю, і гэтага хапае. Мясцовыя самі ўсё прынясуць. Так яно і працавала. Полацак – першы і самы вядомы цэнтр скандынаўскай прысутнасці. Полтэскіо, чытаем у сагах. Цікавы назоў, праўда? Але і Смаленск для скандынаваў Смаленскія. І вось яшчэ ў 862 годзе Рурык аддае Полтэскію аднаму са сваіх ярлаў. Вядомы нам Рангвальд з'яўляецца толькі праз стагоддзе ў 980-м. Ён прыйшоў з-за моря і маше власць сваю в Полацке. Нічога дзіўнага ў ягоным прыходзе не было, бо шлях з Полацку да Швецыі па вадзе – гэта ўсяго толькі 5 дзён. І вось тая гісторыя з Рагнедай, Уладзімірам, крывавым вяселлем – гэта такі вядомы сюжэт. Я яго распавядала 99 серыяў таму, але сама гісторыя не пра рамантыку і нават не пра сексуальныя дэвіацыі Володзі Вальдэмара, а пра перадзел сфераў уплыву. Хто і што трымае на гэтым вялікім шляху. І яшчэ, што важна, конунгам трэба было дараслець, падымацца на прыступку вышэй, ствараць свае дзяржавы, княствы, дзе ўлада будзе перадавацца па спадчыне. І важным пунктам тут ёсць хрысціянства. Як не дзіўна, бо вікінгі ў нас асацыююцца звычайна з кім? З Торам, з Одзінам, але яны першыя прымаюць хрост усходняга абраду і стаюць такімі донарамі хрысціянства на нашых землях. І вось таму акурат скандынавы ў нас першымі пачынаюць насіць крыжыкі, будаваць храмы, пісаць кірыліцай, пакуль мясцовыя крывічы, напрыклад, яшчэ моляцца каля камянёў, стодаў. Таму і фарпосты вікінгаў – гэта першыя хрысціянскія цэнтры. Полацак, які кантраляваў рыска-дзвінскі і дзвінска-дняпроўскі адрэзкі вялікай дарогі ў 11 стагоддзі, ён ужо мае сваю Сафію, храм, як у Кіеве, у Новгарадзе, уласна ў Канстанцінопалі. Гэта пра статус, амбіцыі, маўляў, мы не горшыя. Рагнеда, забягаючы назад, ці не першая хрысціянка на нашых землях, ужо з імем Гарыслава, хаця цікавае імя для манашкі, ці не праўда. І акурат з яе пачынаецца тэма асветніцтва яшчэ да Ефрасіні Полацкай. Цікава, наколькі глыбока яно ўсё ўвайшло ў народную памяць. Даследчык Юрка Відзьбіч пісаў пра гару Рагнеды ці Ягнеды на падзвінні на беразе Дрысы, якая ўпадае ў Дзвіну. Паводле народнага падання, чамусьці менавіта там чаляднікі Уладзіміра забілі каменнымі молатамі бацьку Рагнеды, Рагвалода. Каменны молат, калі што, гэта рытуальны элемент, уже не хадавы на той час, як зброя. Ну і тут цікава не факталогія, а сама памяць як такая. Мястэчка Рагнедзіна ёсць нават у сучаснай Бранскай вобласці. Сам назоў, як не цяжка здагадацца, адказвае на пытанне «чыё?» Рагнедзіна. А яшчэ адзін прыклад.
Тураў. Месца князя Тура, там жа Турава гара. Імя яшчэ аднаго ярла, які прыйшоў з-за мора, і яно перагукаецца з Торам скандынаўскай міфалогіі. У арыгінале ён чытаецца як Тур. У прадмесці Турава, пагосце, сёння гэта вёска, цячэ раўчук Тур. А пагост, як я казала вышэй, гэта месца збору даніны. Дарэчы, імёны сугучныя з Турам – гэта добрая традыцыя ў Швецыі. Згадайце таго ж падарожніка Тура Хейердала. Ну і вось, той Тураў яшчэ адзін хрысціянскі цэнтр прыцягнення. Тураўская царква з каменнымі саркафагамі, Тураўская Евангелие, Кірыла Тураўскі. Дарэчы, Турава царква была і ў Кіеве. Яна ўзгадваецца ў 12 стагоддзі, пэўна, і там быў нейкі свой Тур. А яшчэ цікавая паралель. Тура – назва шахматнай фігуры, вежа, бо самі шахматы да нас ізноў жа прынеслі хто? Скандынавы. Шах і мат, таварышы антынарманісты. Я нагадаю, што антынарманісты – гэта такі вельмі прыкольны накірунак лжэгісторыі, папулярны на Расіі цяперашняй, які аспрэчвае скандынаўскую спадчыну Русі. Маўляў, усё ў нас тут славянскае і толькі славянскае. Ну, права кожнага жыць у сваіх фантазіях, верыць, я не ведаю, у эльфаў, гіпербарэю, цмокаў, турбаславянаў. Сябры, хвілінку ўвагі, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. А таксама пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт варты, калі ён цікавы і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй вялікі. Як мне пасуе? Напішыце ў каментарах, цікава ж. Гэта, дарэчы, фібула, мужчынская, праўда, з ваколіцаў Віцебска. Пры ёй жа былі знойдзеныя ўламкі срэбраных дырхемаў. Гэта універсальны маркер варазкага гандлю. Калі глянуць на археалогію нашага Падняпроўя, складаецца ўражанне, што ў 10-11 стагоддзях там было куды больш актыўнае жыццё, чым у часы Рэчы Паспалітай. І гэта не дзіўна, бо пасля тыя землі рэгулярна выпальвалі маскалей. Шмат адказаў пра спадчыну скандынаваў дае археалогія. Найперш, напэўна, скарбы. Ці не самы вядомы ў Беларусі казьянкаўскі, знойдзены каля вёскі Казьянкі на Полачыне. Лічыцца, што яго схавалі ў 40-е гады 10-го стагоддзя. Яшчэ да Рахвалода, прыкіньце. І гэта больш за 7000 срэбраных дырхемаў, абасідаў і саманідаў. Агульная вага каля 20 кілаграмаў. Ці вось скарб з вёскі Стары Дзедзін. Ёсць мапа, якая паказвае, адкуль паходзяць манеты ў ім. І гэта цудоўнае сведчанне, як працавала эканоміка, што адкуль ішло. Яшчэ адзін прыклад – брылёўскі скарб, знойдзены на брылёўскім полі ля Барысава, акурат там, дзе Напалеон пасля перапраўляўся праз Бярэзіну. Але тут усё было яшчэ раней, у канцы 9-го стагоддзя. Там не толькі пад 300 дырхемаў, але і фрагмент шыйнай грыўні і франкскага мяча. І што цікава, тут скарб не дэпазіт, які ты паклаў, каб пасля забраць, як у банкаўскую ячэйку. Гэта скарб ватыўны, то бок паднашэнне багам, як падзяка ці як просьба. Напрыклад, вярнуўся ты з паходу і умоўную дзесяціну патапіў, напрыклад, у рацэ ці ў балоце. Таму ў падобных скарбах прадметы часта ламаныя, перапаленыя, мячы гнутыя, бо тое, што зламана ў гэтым свеце, у тым іншым, наадварот, цэлае, жывое. І наадварот таксама працуе. Гэта старая германская традыцыя, якая фіксуецца і ў Скандынавіі, і на тэрыторыі Польшчы, і ў нас. Таму і цудоўныя медальёны ў звярыным стылі Бора, часам знаходзяцца разламанымі, яны не самі рассыпаліся. Гэта так трэба. У іншым свеце яны цэлыя. Скандынаўская археалогія ў нас – гэта не толькі дырхемы, кішэнныя вагі, жалезныя гіркі. Гэта такі сабе мабільны набор вікінга, як калькулятар у гандляроў на рынку ў 90-е. Таксама гэта зброя. Паглядзіце на гэтыя цудоўныя мячы з Полацку, Віцебску, Горадні. Часам з аўтографамі майстра. Ульфбрэхт, напрыклад. Такія клінкі рабілі ў імперыі каралінгаў на сярэднім Рэйне. Ці вось наканечнік похваў мяча з выявай драпежнай птушкі. Нават святы Фёдар з кадзіла, знойдзенага ў Тураве, таксама з мячом, бо вікінгі з мячом не развітваюцца, вы ж памятаеце, напэўна. Дарэчы, і само нашае слова «меч», яно гоцкае, германскае.
Але аповед пра археалогію быў бы няпоўны, калі не згадаць гарадзішча Маскавічы на беразе возера Дзябро на Браслаўшчыне. Ведаеце, Беларусь часам называюць краінай замкаў. Але Беларусь – гэта край курганоў і гарадзішчаў. Проста уявіце, у 1876 годзе толькі ў Менскай губерні налічвалася каля 30 000 курганоў і 1000 гарадзішчаў. Цяжка паверыць, праўда? І гэта спадчына не толькі балтаў, славянаў, але і скандынаваў. Як піша Андрэй Катлярчук, назоў гарадзішча Маскавічы, ён сучасны. Найхутчэй стары назоў – Рубеж, так называецца суседняя вёска. Назва характэрная, бо гэта фарпост полацкага княства, які кантраляваў волакі на складанай сістэме браслаўскіх азёраў. І праз тыя азёры можна было выйсці на рэчку Друйку, а там далей на Дзвіну. Падобна, што гэта была вайскова-гандлёвая калонія. Паводле традыцыі вікінгаў, такія калоніі не будаваліся на самым беразе вялікіх рэкаў, але прыхоўваліся глыбей трошкі. Кардон, пагост, рубеж, характэрныя назвы такіх крэпасцяў. Час росквіту Маскавічаў, 12 стагоддзе, адсюль знаходкі скандынаўскай зброі, сякераў, дзідаў, фібулаў, пацерак. Это такі раскошны матэрыял. Прычым знаходкі жаночых, выразна скандынаўскіх рэчаў сведчаць, вікінгі тут жылі з жонкамі і сем'ямі, не як самотныя найміты. Беларускія археолагі часам дасюль сарамліва кажуць: ну так, Маскавічы – гэта славянскае гарадзішча, але там ёсць сліды прысутнасці скандынаваў. Нічога сабе сляды прысутнасці. Каля сотні рунічных надпісаў на костках. Гэта сляды прысутнасці? Надпісы зробленыя малодшым футаркам. Часам даволі блытана, то бок скандынавы тут жылі не ў першым пакаленні, і традыцыя пісьма пакрысе, напэўна, гублялася. Руны рэзалі людзі, народжаныя ўжо тут, на полачыне. Па змесце гэта магічныя формулы, імёны, а адначасна выявы крыжа. Карацей, гэта цэлы асобны свет. А вось заняпад Маскавічаў – гэта ўжо 13 стагоддзе. Справа ў тым, што ў 1212 годзе Рэкс Вальдэмар, кароль Русі з Полацку, страціў кантроль над Лівоніяй і Латгаліяй. Ён страціў выхад да Балтыкі, бо прайграў канкурэнцыю нямецкай рызе. Рыцары-мечаносцы ўзялі кантроль на Дзвіне, і гэта ўжо была новая рэальнасць. У сярэдзіне 13 стагоддзя ў Швецыі бушавала ўнутраная вайна за права быць галоўным ярлам, і было ўжо не да гандлю. І замест вікінгаў з Готланду прыйшла Ганза на чале з Любікам. Гэта ўжо нямецкі свет. Яны панавалі на Балтыцы, запоўнілі часовы вакуум улады, нават старыя гоцкія купецкія двары ў Полацку, ў Смаленску з часам апанавалі немцы. Куды ж падзеліся жыхары Маскавічаў? Катлярчук дапускае, што вярнуліся на гістарычную радзіму. Шлях з Полацку да Швецыі на ладзях вікінгаў складаў усяго 5 дзён, нагадаю. А можа, расчыніліся сярод тутэйшых крывічоў, пакінуўшы на гэтай зямлі сваю традыцыю і кроў. Якую ж спадчыну нам пакінулі вікінгі? Не толькі ржавыя мячы і залежы срэбраных дырхемаў, не, найперш самую традыцыю дзяржаўнасці. Бо вайскова-гандлёвая карпорацыя «Русь» эвалюцыянавала да дзяржаўнага левела, да княстваў у Кіеве, у Новгарадзе, у Полацку, у Менску. Сама традыцыя дзяржавабудавання была скандынаўская, роўна як і роля жанчыны ва ўладзе, на секундачку. Жанчына ў вікінгаў мела шырокія правы. Шведская князёўна мела быць не проста пісьменнай, а валодала грашыма, кіравала інтэлектуальнымі, мастацкімі рэсурсамі. Адсюль акурат Рагнеда Гарыслава, Ефрасіня Полацкая, Сафія Менская. Яны не проста інкубатары для працягу роду. Яны былі актыўныя, яны прымалі рашэнні, і таму мы пра іх і памятаем. Рускай праўдай, зборам законаў скандынаўскага паходжання кіраваліся ў Полацку, у Менску, у Тураве. І гэта цікава, бо ў скандынаўскім праве краевугольным каменем была свабода. І адсюль тэма свабоды ў шмат пазнейшых статутах Вялікага княства Літоўскага. Роўна як і скандынаўская мера вагі Берковіск, Беркавец. І вось пра яе выкарыстанне мы чытаем у тых самых статутах, як пра звыклы абычай у Вялікім княстве Літоўскім у канцы 16 стагоддзя. Тое самае слова «бязмен», ручная вага ад стараскандынаўскага «бесман». Госць ад «гаст»,
Прычым першасна гэта не сусед, які прыйшоў у госці, а купец ці чужаземец. Словы круг, багор, торг, кляймо, сцяг, хельм. Нават калі казаць пра кавальскую традыцыю, то яе росквіт на нашых землях гэта акурат 12-13 стагоддзі. І гэта не кажучы пра ювелірку, дзе было і залачэнне, і чэрнь, і скань, і іншыя цуды. І вось далей 14-18 стагоддзя наступае што? Наступае дэградацыя. Вы можете сабе ўявіць. Рамяство заняпала, старыя прыклады ліцця коўкі спрабавалі, канешне, імітаваць, але сакрэты ўжо згубіліся. І вось недарма ў фальклоры можна знайсці ўзгадкі, як таямнічыя госці прыходзілі па Дняпры і вучылі тутэйшых людзей здабываць руду і каваць. Хто ж гэтыя таямнічыя госці Праметэі? Напішыце ў каментарах, калі раптам ведаеце. Амерыканскі прафесар Тимати Снайдер у сваёй венскай лекцыі, прысвечанай гісторыі Беларусі, надаваў вялікую ўвагу акурат ролі вікінгаў. Прычым, паводле Снайдера, і самі скандынавы не сталі б сабою без гэтага вялікага падарожжа, без шляху з Балтыкі на Чорнае мора, бо яны ўмелі вучыцца запамінаць, і яны упляталі мясцовыя рысы ў сваю культуру. Канешне, Снайдер шмат што кажа так інтуітыўна, бо сапраўдная гісторыя вікінгаў у Беларусі, яна ж яшчэ не напісаная. Скандынаўская тэма праходзіць нібы па касательнай у гістарычных працах, але ўзяцца за яе нармальна нашыя навукоўцы нібыта саромеюцца. Як так, мы ж як бы славяне. І вось увесь гэты маскоўскі шлак са слядамі скандынаўскай прысутнасці адсюль паходзіць. Разумееце, пра што я кажу? Чамусьці брытанцам, вось, напрыклад, не сорамна выводзіць сваю дзяржаўную традыцыю ад тых жа вікінгаў, сваю прававую традыцыю ад Дэнло, дацкага права, і ўрэшце сваё мараходства, якое зрабіла іх імперыяй ад вось гэтых няўрымслівых скандынаваў, якім заўжды было цікава, а што там за даляглядам. І гэта пра маштаб бачання і пра перамогу над правінцыйнасцю. Нашыя сувязі са скандынаўскім светам, як я казала, упершыню надламіліся ў 13 стагоддзі, калі на Балтыцы запанавалі немцы, але і надалей кантакты трывалі. У 1655 годзе эліты Вялікага княства уклалі са Швецыяй Кейдэнскую унію, якая перакрэслівала Люблінскую з палякамі, то бок аднаўляла саюз з поўначы на поўдзень. Ажно да 1710 мы мелі агульную мяжу са шведамі ў Падзвінні, а шведская Рыга была меккай беларускіх купцоў. Уся гэтая гісторыя скончылася з гібеллю Карла XII, калі Швецыя сышла з усходняй Балтыкі. І замест яе прыйшла Расія. І гэта цалкам змяніла карціну свету. Рыга, Готланд, Стакгольм. Раней усё гэта было блізка, па суседству. Масква, наадварот, было штосьці далёкае, чужое. А ў 19 стагоддзі свет перакуліўся. Масква і Піцер блізка, а шведы, это нешта легендарнае, сівой даўніны. Калі беларус хацеў сказаць, што штосьці было даўным-даўно, то ён казаў, тое было за дзеда шведа. Проста уявіце сабе на хвілінку, што наша гістарычная лучнасць са Скандынавіяй аднаўляецца. Як бы выглядаў наш свет, наша краіна? Цікава, праўда? А што вы думаеце? Як вам такі расклад? Ці, можа быць, я, як заўсёды, ўсё наблытала, а? Сустрэнемся ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.